Усім прывітанне, гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін знаёмяць вас з самымі галоўнымі падзеямі тыдня, з самымі рэзананснымі, прынамсі, таму што ў Твітары іх абмяркоўвалі самыя абазнаныя эксперты твітарскія. Всё сказалі, як ёсць. Это не мы такія, гэта яны такія. Гэта жыццё такое, я думаю, ты зараз скажаш, але... Жыццё само сабой. Безумоўна, пра жыццё. Сябры, кожную праграму мы пачынаем з такого філасофскага твіта для настрою, і сёння чалавек з бульвара шахцёраў, ну цяжка, реально цяжка. Я ж бачу незнаёмае слово. Хутка будзе майстар-клас ад Владимира Орлова по як чытаць беларуская лацінка, да? Нагадаю, што можна наведаць. Ой, беларуская лацінка, канешне, стане сюрпрызам для некаторых жыхароў. Як вам будзе цяжка жыць у Новай Беларусі, калі кірылічны алфавіт цалкам знікне? Цалкам знікне, да? Ох. Правінцыйна неяк разважаеш. Вось, карацей, вось гэты карыстальнік, ён піша такі твіт нам: ніхто. Ну, это такая форма, да? І тут рандомны турак у касе аўтавакзала Трабзона, калі ўзяў мой пашпарт на рускай мове. Лукашенко вас усіх разагнаў, дык хоць свет пабачыце. Я... Вось. Не дзякуючы на суперак. Ну да, як бы хацелася, ну, я падказаў гэтаму турку, пабачыць свет не по сваёй волі, ведаеце, вот хочаш куды-нибудь поехаць, едзеш, а едзеш хочаш у аэропорт, вот, сядаеш на лоукост, да. Едзеш. А была навіна днямі, што Мінск-транс запусціў прамы аўтобус Мінск-Мюнхен. Так. 26 гадзін у дарозе. 26 гадзіны. А раней сеў на самалёт. Мне толькі адно пытанне да чалавека з бульвара шахтараў. А якога, прабачце, рандомны турак бярэ ягоны пашпарт? У касе аўтавакзала Трабзона, то бок ён набываў квіток. Я думаю, нейкі рандомны ішоў, такой, дай пашпарт. Ці там, я паказваю ўсім свой пашпарт, это беларускі пашпарт, глядзіце. Ва ўсім, канешне, трэба шукаць станоўчае. Ну, то бок, напрыклад, я кажу, што я не пажыў бы, калі б не ўся гэтая сітуацыя, некалькі гадоў у іншай краіне. Жыў бы ў Беларусі, ў камфорце. Капаў бы бульбачку. З сябрамі, з бацькамі. Складваў бы яе ў Тэслу. Бульбачка, Тэсла, вось гэта ўсё. От ты ведаеш, пра што мы будзем гаварыць. Я анансую нашы тэмы такім чынам. Да, а так вось даведаўся пра Польшу, пра іншую краіну, як тут все уладкавана, як што жывецца. Ну, але паўтаруся. Так, конечно, можна вось гэтыя такія плюсы вышукваць у сітуацыі, але агулам все ж таки, да, я тут на баку вось гэтага вось чалавека з бульвара шахтараў, які ў адказ на рэпліку турка зрабіў вось так. Пачынаем. Ну, самая гучная тэма — гэта інтэрв'ю Светланы Алексіевіч. Увогуле ток, мне здаецца, вельмі крутая праграма. Вось, і яна такая, ведаеш, па духу, не такая вот, як я сабе уяўляю інтэрв'ю. Я калі уяўляю сабе інтэрв'ю, это трэба даціснуць чалавека, да, вось ён... Камплементарная больш, да? Ну, ён табе кажа нешта, і ты его, ну... шукаеш. Давай, а як это ты вот так думаешь, да? А Наста Роўда, яна сидзіць і слухае вот, як кнігу. Да, як читаю. С книгой же ты не спрачаешься, правильно? Але далей пачынаецца рефлексія. То бок яна дае сказаць чалавеку тое, што чалавек хоча сказаць, што з яго льецца просто, да. А далей вось, напрыклад. Ну і тут у нас пачынаецца другое заседанне літаратурнага гуртка. У першай серыі быў яшчэ адзін рускамоўны пісьменнік. Саша Філіпенка. Менавіта ён. Сёння не згадваць. Сёння Светлана Алексіевіч. Светлана Алексіевіч, у току. Калі вы адмовіцеся чытаць Чэхава і Дастаеўскага, то упадзеце ў правінцыйнасць. А я скажу, що крыху не так там гучала гэтая цытата. Але пачакай, гэта у нашай ніве напісана. Да. Ток это наша ніва. Ток это наша ніва. То бок яны самі сябе. Але яны ж майстры такого нормального кликбейта, здорового человеческого кликбейта. Бывае, што і... Вось, ну сэнс у тым, што сапраўды Алексіевіч кажа, што типа калі мы
сэнс там такі быў, што калі мы засяродзімся на беларускай літаратуры, як некаторыя там хочуць, да, то вось мы ўпадзем у правінцыйнасць, таму што у нас жа побач Пушкін наш Пушкін, наш Толстой, наш Дастаевскі, наш Чехаў. Ну і, конечно, это все дура, по-моему, разлетелася. Майстар-клас, як адным сказам абнуліць Нобелевку. Піша нам Хофет. Ну так, вось. А нема ж такого, што забіраюць Нобелевскую прэмію у чалавека? Не, нема. А чамусьці ведаеш, адмовіцца можна, а вот... калі зрабіў спачатку многа лайна, а потым штосьці добрае адно, то табе даюць Нобелевскую прэмію. Ну, кшталту, зрабіў ядерную бомбу, потом сказал: о, не-не-не, это все ерунда. И тебе дали Нобелевскую премию. Ты там репрессовал 4 годы свою краіну, ну, і ввогуле 30 гадоў трымаў, а потом помирил так россиян да. с этими... Ну, и тебе дали премию мира. Со всеми остатними. И премию мира, да. Ну, бывае, здараецца такое. Ведаеш, а увогуле дуже крытыкуюць апошнім часам, у тым ліку і за абдымкі з... Сам разумееш кім, з Лукашэнкам, да, але не, Нобелевскія прэміі не адбіраюць. Давай да твіттерскіх. Давай. Бо твіттерскія нагаварылі па тэме вельмі шмат. Вось, напрыклад, экс-Джипсенкоў. Піша нам такі твит. Я вышел на балкон. Холодный воздух обжег лицо, а запах кофе пробудил что-то светлое, почти забытое. В этот миг среди равнодушных грузинских крыш и страниц томика Достоевского я почувствовал себя не узником белорусской провинции, а частью чего-то большего и могучего. Ну, вось адчуваеш, да? Адразу эти дрыжыкі так подсели, яны... Гэта вайб метрополии, да? Вось, што я нехта больше, чым просто там некі букашечка, правінцыйны чалавек, дзякуючы томіку Достоевскага. А што ж сталася потым? Ну, гэта жарт, калі што быў з боку Джипсенкоў. Не, а што сталася потым? А потым, піша нам Джипсенкоў, потым мы валялі снежную бабу. Вот сабры, да, разумееце, вось гэтая... Адчуў я... Вот есть правінцыйнасць, а які антонім? А які антонім правінцыйнасці? Вось метропольнасці, сталічнасць. Вось яна не прыходзіць адна. Мешчанства. І яна прыносіць з сабой вот это вот все. То бок, хочаш Чехова і Достоевскага, ну, бяры і вот снежную бабу, расійскую душу, вось эту складаную, вось эту бярозку, якую трэба абняць. Бярозку абдымаю, правильно. Шукай у Тбілісі бярозку і абдымай, тому що, ну, а як? Далей. Мы ж не ідзем адразу есці fish and chips, калі чытаем Вільяма нашего Шекспіра. А тут вот не... А тут вот шукай бярозку і абдымай, тому што... І не ведаю, калі там у ліст чытаем, не ідзем адразу Гінес піць з віскі. А это дарма, дарэчы. Вось. Таму што адна справа это Шекспір, а іншая справа вот Чехов з Достоевскім. Разумееш? Я, дарэчы, не ведаю, ці існуюць падобныя разважанні, як вось спадарня Алексеевич, у дачыненні да Шекспіра з боку якіх-небудзь ирландцев. Ну, это вот ирландцев, да, не то, что британцев, да, вот ирландцев, да, давайте мы будем читать Шекспира, потому что, коли мы не почитаем, это ж мы будем у нашей захолустной Ирландии прозевать, да? Бульбу на Теслах возить. А так? Что ж ты ну, мне просто... Яны бульбу возить на Ryanair. Это ж Ирландия, Даблин, туда, блин. Даблин, ну, да. Руди Гейм, вы задаете цікавы напрамак. Правінцыяльнасць. Што такое правінцыяльнасць? Так. Гэта ўпэўненасць, што веданне кагосьці канкрэтнага цябе гэтай правінцыяльнасці пазбавіць. То бок, сама ідэя пра тое, што можна быць правінцыяльным, што-небудзь пачытаць, вот, і гэта зробіць з цябе з правінцыяла сталічную фіфу. Ці там грамадзяніна вялікай краіны. Ну, пра што, Алексеевич? Вот пра гэта. Ну, да? Чырвонага чалавека. Вот, да? Вось яно, мне здаецца, і Руди Гейм, і ёсць прыкметай той самай правінцыяльнасці. Я зараз зразумеў, што нават правінцыйнасць гэта не беларуская з'ява. Абсалютна. Беларуская гэта тутэйшасць.
тутэйшасць, правильно. І То бок нават правінцыя не наша, аказваецца, у Алексеевич. тутэйшасць, яна ж як бы яна была купалай паказаная як нешта негатыўнае, але з іншага боку, як вось наша нацыянальная ідэя, да адчапіцеся вы все ад нас. Ну дайце вы нам пажыць просто спакойна, хоть 100 гадоў, блин, не заваёўвайце. Мы тут самі зараз як вот, все, да, все у нас будзе супер, просто отваліце со сваёй нам трошечки сталічнасці, подняться с колен. З аднаго боку сталіца, з іншага боку сталіца, караці, не надо, давайте у нас будзе свая. Яшчэ рэфлексіі давай. Ад, страхар, бляхар і гэтак далей. Мне спадабаўся гэты твіт. Хороший, да. Калі вы адмовіцеся глядзець Каца і Варламова, упадзеце ў правінцыйнасць, ты добра кажаш. То бок, ну, а чаму спыняцца на Чэхаве і Дастаеўскім? Вот сучасныя Чэхавы і Дастаеўскія, да, гэта Кацы і Варламавы і гэтак далей. Шаноўныя тутэйшыя, глядзіце праграму Чык-Чырык. Гэтак дойдзе да тутэйшая, глядзіць Чык-Чырык, а вот калі логіку эту працягваць, так гэтак дойдзе. Слухайце петлю прыхільнасці, да, ці штось, што вам падабаецца. Гэтак дойдзе да таго, што глядзіце РТ, там, не ведаю, слухайце кіно і ласкавы май, типа, ну, калі пачынаць з Чэхава і Дастаеўскага, там ж всё вялікае да сёння, да. Калі не хочаце быць часткай правінцыі, не ля мора. Але ёсць і, як гэта сказаць, абаронцы Светланы Алексеевич. Напрыклад, Лукалох піша нам, што вы вось накінуліся ўсе на Чэхава і Дастаеўскага. на ўвазе, так? А я вам хочу нагадаць, піша ён, хто яшчэ забараняў літаратуру і паліў кнігі? Шкодная практыка, практыкуемая ў таталітарных рэжымах. О, цікава. Такое адчуванне, што ў чалавека не там 200 сімвалаў на твіт. Практыка практыкуемая. Не эканоміць, карацей. Не трэба баяцца чагосьці новага ці чагосьці варожага. Не трэба намагацца гэта забараніць, інакш вас можна смела назваць ксенафобамі. То бок, з аднаго боку, есть два стула. На адным правінцыялы, на іншым ксенафобы. Дзе сам сядзеш? Выбірай, дзе сам сядзеш, дзе Алексеевич пасадзіш, да? Значит, не трэба забараняць канцэліць там Чэхава і Дастаеўскага, да? Ну, слухай, з іншага боку, вось я вось думаю, якім бы чынам гэтае слово Алексеевич успрынялі б у заходнім свеце. А мне здаецца, без вось нашай гэтай нашага досведу, без нашага болю, болю, бо нават ведаючы там галівудскіх актораў, якія шануюць, сапраўды шануюць Дастаеўскага, ягоную творчасць, псіхалагізм вось гэта менавіта які. Сэнс у тым, што Алексеевич просто нашмат больш заходні чалавек, чым не ў гэтым сэнсе, я просто талеруе ўжо вось пра open-minded, пра гэтую рэч, бо ну, вось то, што я вынес гэтай дыскусіі, яшчэ больш пераканаўся ў тым, што важна мець свой базіс беларускай літаратуры. Ну, усе павінны ведаць беларускую класіку, не толькі сучаснасць і гэтак далей. А далей ужо хочаш на сусветным узроўні чытай Дастаеўскага, Чэхава, Джойса, Ніцше, Марка Твена, брату і сестру Рэмаркаў, Хемінгуэй, гэтак далей. Вось. Сутнасць сітуацыі жа не ў тым, што ёсць некая праблема з Чэхавым і Дастаеўскім. Праблема з тым, што ёсць чалавек, нобелеўскі лаўрэат, нобелеўская лаўрэатка, якая кажа, калі вы не ведаеце Чэхава і Дастаеўскага, ці калі вы адмаўляецеся ад іх і засяроджваецеся на сваім, вы тады просто нейкія правінцыялы. Чэхаў і Дастаеўскага must know. Чэхаў і Дастаеўскі робяць з вас людзьмі з вацыкаў, да, вось, чытай Чэхава і Дастаеўскага. І пра гэта піша якраз такі Футура траўма, якая адказвае папярэдняму нашаму аратару. Тут тэйк у бабкі іншы, ну, прабачце, все як напісана, это Твиттер. Ёсць толькі Чэхаў і Дастаеўскі. Вся астатняя літаратура, нават калі ты на памяць можаш пераказаць усе творы Джойса, згаданага табой ужо неаднаразова, ты ўсё адно правінцыял і калгаснік, бо Толстаеўскага не чытаў і рускай душой не перапоўніўся. Я, у прынцыпе, прыкладна так жа і зразумеў
слово Алексеевич. Ну, яна ж сама... Чаму яна не згадала? Глядзі, таму што яна савецкі чалавек, Ну, яна вот ж сама именно. пра гэта А гаворыць. мы-то ўжо не? Мы-то То ўжо... бок, з аднаго боку яна такі заходні чалавек, які кажа, не трэба канцеліць расійскую культуру, А з іншага просто расійская, а з іншага боку Ну, таму што да? гэта культура, якой яна выхоўвалася. Хочацца ёй таксама быць часткай метраполіі, Ну, ведаеш, часткай імперыі нейкай калі- вялікай, хаця яна напісала свае кніжкі Мгм. пра тое, як гэта імперыя выціскала чалавечае з людзей, да? Менавіта. Вось, але ўсё ж таки без Толстого і Достоевского не то. Это просто, ну, это той свет, у якім мы живем, сябры. Это тыя І людзі, будзем жыць, да, і будзем пакуль жыць яшчэ- не скончыцца. яшчэ да халеры. А яны не Жыццё скончацца, таму што гэтых яны савецкіх вучаць людзей. наступных савецкіх людзей Да. і так далей. Ёсць жа айцішнікі, камуністы. Далей, давай яшчэ вось ад Алеся Карозы прачытаем твіт. Абсалютна шкодны тэйк, піша ён пра Алексеевич. Мгм. Насамрэч, полностью перастаўшы спажываць расійскую культуру, Беларусь становіцца толькі багацейшы культурна, бо вызваляецца месца на іншае. Вы ўжо дастаткова расійскай культуры атрымалі, Мгм. можна пераключацца. У школе, Вызваляюцца напрыклад, да? стэрэатыпы вось гэтыя, по-моему. Але што пішуць яму у адказ? Шкодны тэйк адмяняць сусветную класіку, бо аўтар стаў незручнага паходжання. Ну, але ж справа не ў гэтым. Справа не ў тым, што аўтары нейкія не такія. Справа ў арыентацыі, вот тока туда, да, і вот без іх як Ну, бы бо нікуды. зручна, бо па-расейску. Што адказвае Алесь Кароза, калі сярэдні беларус будзе мець у сваім кніжным багажу хаця б 20-30 сусветна важных аўтараў, але не мець Толстаеўскага, тады можна будзе размаўляць. Пакуль сітуацыя іншая, таму адмова ад руснявага будзе толькі на плюс. Калі табе больш за 7 гадоў, то руснявага маеш зашмат. Ну, то бок, 7 гадоў гэта ўжо ўзрост, Калі пачынаеш чытаць вызначае- самастойна. вызначае нам Алесь Кароза, калі у цябе ўжо, то бок 6 гадоў яшчэ ты там нешта не дачытаў, можа, Мгм. казачкі нейкія чуў, але вось, а 7 гадоў гэта ўжо ў цябе вот праслойка. Ужо Ужо павінен, вырасла, ужо да? ўсё. Чым скончым гэты кавалачак нашай праграмы твітам ад таго ж Алекса Карозы. Была б у мяне ўзнагарода Нобеля, піша ён, то я б казаў, што чытаць трэба мяне, Вось так. а Дастаеўскі ніхто, бо Нобеля не мае. Не мае. Все выдатна напісана, па паліцах раскладзена. Дзякуй. Ну, ось мы кранули крыху ўжо вось гэтую тэму, Што што чытаюць у школах, да? Мгм. І 6-7гадовыя, з чаго пачынаюць у пачатковай, але далей той же самы Алесь Кароза вот асядлаў літаратурную тэматыку, літаратурны гурток сфарміраваў, да? Так, так. Ён задае такое пытанне твітарскім. Давайте пафантазіруем, калі быў прадмет сусветная літаратура ў беларускіх школах, то якія б творы ў яго ўвайшлі? То бок рускую літаратуру Рускую перайменоўваем у сусветную, дадаем туды у сусветную літаратуру як адну з сусветных і вывучаем там рускія творы, Да, і нямецкія побач, творы, польскія, брытанскія, амерыканскія. ну калі пашанцуе, да. А беларуская літаратура ўсё роўно застаецца А асобна прадмет нашай гэтай беларускай сусветная літаратура па-беларуску будзе? Спадзяюся, што так. Окей. Што ўсё будзе Добра, па-беларуску. патрэбны Калі-небудзь. пераклады. Вось, што далей? Далей ён сам прыводзіць пэўны пералік з 5 па 9, з 9 па 11 клас. Вось, ну, давайте пачытаем. Тут што ёсць? Маленькі прынц, Хоббіт, Аліса ў краіне цудаў, Хронікі Нарніі, да? Гаррі Поттер. Далей 1984, Гамлет, так казаў Заратустра, боская камедыя. Нічого собі. Вось, ну, то бок ён... Школьнікам боскую камедыю Дарэчы, вось напішыце. і Заратустру. Ну, это 11-классникам. А мне здаецца, що 11-классникам Заратустра круто бы зайшоў. Ну, я в Там, університеті видишь, вот это вот все, Бог умер там, вот вся вот эта тема. Але, ну, спіс спрэчны. Ну так. Як бы, Ну, а вось гэта спіс якраз- гэтага чалавека, Так, Алеся Алеся Карозы. А я хацеў бы якраз запытацца у вас, шаноўныя Што вы слухачы, думаеце гледачы, на а гэты што б конт? вы уключылі вось у школьныя праграмы з сусветнай літаратуры? Давайте подумаем, да? Якія яшчэ ёсць варыянты ў твітарскіх? Я б шмат уключыў, а вось у твітарскіх
у твітарскага каня срака Окей. ёсць такі варыянт, як вось фантазіі Алеся Карозы, а як будзе 3 сестры, браты Карамазовы і Чебурашка. Ну, для Вот. 11 класу спадзяюся, Чебурашка. Так ёсць они, як будзе, да? Вось, направду у нас замест сусветнай літаратуры ў школах ёсць вось менавіта гэта ўсё, да? Круто парады пайшлі, да, то бок твітарскія рэальна яны развілі гэтую думку. Вось, напрыклад, Бак Олмайці піша: спярша хацеў напісаць спіс, але ж ён настолькі спецыфічны, што пасля яго школьнікам можа спатрэбіцца псіхатэрапеўт, што даказвае, што ўсё ж такі прафесіяналы мусяць займацца складаннем школьных праграм. Таму скажу проста, патрэбны інтэрактыў, а не нейкія канкрэтныя творы. Школьнік знаходзіць цікавыя яму рэчы, робіць прэзентацыю для сваіх аднакласнікаў, напрыклад. Ідзе абмеркаванне, што хто зразумеў. Настаўнік мадэру. Так гэта фармат кніжнага клуба. Вось ёсць кніжныя клубы цяпер. Чым праблема знайсці тое, што яму цікава у гэтым свеце тыктокаў, гульняў і гэтак Я далей. хацеў сказаць, што праблемы-то няма. Як бы знайсці можна сёння ўсё, што заўгодна. Так. Але Ну, вось гэта і праблема выбару. прадрацца вось праз гэты пласт забаўляльных відосаў, да? Гэта цяжка. Будзе цяжка. Мне здаецца, што варта было менавіта, ведаеш, каб у цябе быў выбар, напрыклад, там з 10-20 твораў, які дае табе настаўнік ці настаўніца. Ты выбіраеш там па анатацыі, па аўтары, што табе так падабаецца больш з гэтага ўсяго і рыхтуеш сваю... Ну, нормально было б. Свой адказ. Я думаю, так. Але тут ты мне нагадваеш вось гэтых всіх людзей, якія такія: а 30 гадоў таму подлеткі хадзілі ў двор, гулялі ў гульні розныя. Они сидели в своих гаджетах. А ты такі: а цяпер все в гаджетах сидят, они книжки читают, ну, не ведают, что там это добра цікава. Ну, в принципе, правда, да. Але ты все равно мне нагадваешь гэтых людзей. Бел Пелік піша так: вельмі мала перакладзена сусветнай літаратуры на беларускую мову. Шмат працы, якую павінна будзе фінансаваць улада Новай Беларусі. На дадзены момант беларускі чытач даволі абмежаваны. На жаль. Главное, каб ва ўладзе Новай Беларусі былі перакладчыкі. Перакладчыкі, это важно. Перакладчыцы, которые маглі б перакласці. Падняў пытанне, на якой мове будзе выкладацца сусветная літаратура. Ну да, не зможаш выкладаць сусветную літаратуру, калі ўся класіка не будзе перакладзена на беларускую мову. А на мове арыгіналу пакуль яшчэ цяжкавата. Вось з рускай мовай тут цікавая гісторыя. Сёння кажуць, што не трэба перакладаць рускамоўныя творы на беларускую мову, бо все і так могуць прачытаць. Але ж, ну... Чамусьці Быкова перакладаюць на расійскую? Ну так будзе не заўжды, хутчэй за ўсё. Ну, як бы розныя часы, розныя людзі, розныя тэндэнцыі, магчыма, ў нейкі час, ну, не заўтра, не паслязаўтра, гадоў праз 100, ну, ўжо не будуць у Беларусі так свабодна валодаць. Ах, мячты. Расійскай мовай, каб чытаць там у арыгіналах Пушкіна і Дастаёўскага. Тут-то нам спатрэбяцца пераклады, так ці інакш. Але мы гэтага не заспеем. Не заспеем. Як пісаў Некрасов. Нет, як пісаў Бахарэвіч. Жить в эту пору прекрасную не доведется ни мне, ни тебе. В поэме «Кабы Руси жить хорошо». Бахарэвіча «Сабака Европы». Ну і працытуй. Але мы гэтага не заспеем. А мы гэтага не заспеем. Ну ясно. Такая, конечно, классная у тебя цитата, прям... А яна ёсць. На ўсе выпадкі жыцця. Якія пажаданні, глядзіце, і які нюанс яшчэ? Я б, піша Барыс Фішер, больш увагі надаваў класіцы непасрэдных суседзяў. Інакш кажучы, беларус павінен разбірацца ў польскай, літувійскай, украінскай, латышскай і рускай літаратуры прыкладна на аднолькавым узроўні. Украінскую ўвогуле ў арыгінале можна было б лупануць пасля інструктажа «і» равно «і» на «кы». Польскую можна ў арыгінале. Ну, школьнік... Ну, плюс-мінус. Вось. Плюс-мінус заходні беларусі школьнік, можа, і па-польску. Да, і польскую. І я абсалютна згодны. І вось Алесь Кароза піша. Таксама пра гэта думаў бы, напрыклад, пра латышоў мы наогул нічога не ведаем, а гэта наш сусед, і ў іх ёсць літаратура. Ну, пра палякаў я, калі шчыра,
Ну, можа, Генрик Сенкевич там быў у школьнай праграме, можа быць, Януш Корчак быў там недзе. Міцкевіч не было? Ну, Міцкевич, Ну, натуральна, наш супольны але аўтар. Міцкевич, ён жа ідзе ў курсе ледзь не рускай літаратуры. Там яны, да, з Пушкіным вот сябры, вот это вот все. А як же Рожык? Не, згодны, пан Успянскі. Тадэвуш, канешне, у беларускай літаратуры ішоў. І дзяды. А прозвішчаў там можна называць шмат. Шымборска, Віслава. Такарчук. Ну, это нобелевских. Ну, нобелевских, да. Так это нобелевских, якіх польскія нобелевскія лаўрэаты, якіх не вывучаюць у беларускіх школах. І гэта я яшчэ польскую, ну так, нахапаўся. Пра літоўскую літаратуру я реально не ведаю нічога. Я толькі ведаю, што ёсць кніжка свая, скандальная, але апошняга часу просто, да? Рутава Нагайта. А латвійская літаратура таксама туды ж, а гэта нашы суседзі, з якімі вообще-то, ось каб не здаралася сітуацыі непаразумення, да, і варожасці вось гэтай, добра было б ведаць вообще-то, што яны чытаюць у школах там, чым яны жывуць, вось, што складае іх як асобу. Менавіта. Абсалютна. Далей ідзем. Пажаданне, да, што можа быць у курсе сусветнай літаратуры. Я даўно лічу, што трэба дадаць антываенныя творы замежных аўтараў, бо нашыя ўспрымаюцца праз прызму нашыя і ворагі. Таму на заходнім фронце нічога новага. The Human Condition Гамікавы. Напэўна, няма перакладу, па ком званіць звон, не ведаю, ці перакладзены. Ось я б тут паспрачаўся, калі шчыра, таму што беларуская антываенная літаратура, так яна сама багатая. Моцная, абсалютна. Але цікава паглядзець, што вось іншы пункт гледжання. То бок у нас жа і пра першую сусветную вайну ёсць, і пра другую сусветную. Таго ж Орвела, слухайце, у яго ёсць пра Барселону там. Ну, пра іспанскую, нататкі, да, з іспанскай вайны. Але, у прынцыпе, думка цікавая, ладно, згодны. Трэба чытаць пра вайну і тое, як яна была там Вонегут, ну, розных аўтараў абсалютна. Вось, каб ізноў жа не было в галаве нейкага вот аднаго. Вот все было так, а не неяк інакш, да? Мроя у Мроеве чакае, піша так. Мне прапанова 9-11 класаў не падабаецца, акрамя некаторых. Яна быццам зроблена, каб убіць жаданне чытаць і псіхіку. Ну вось я пра гэта так. Але мне здаецца, што это цяперашняя школьная праграма, і у прыватнасці рускай літаратуры яна зробленая, каб забіць жаданне чытаць і псіхіку. Таму што одна толькі вайна і мір. Ну, Дастаеўскі рэальна цяжка для школьніка. Вайна і мір немагчыма. Ну, а сёння увогуле. Я не даў рады. Да? Не, я даў, дарэчы. Месяц прыкладна чытаў, ведаеш, 15 дзён недзе чытаў саму вайну і мір, і яшчэ 15 дзён эпілог. Прозіраўся там праз гэтыя апошнія 100 старонак. У гэтым узросце дзеці абіраюць шлях і вучаць фізіку, напрыклад, і чытаць нават нешта простае ўжо няма жадання, няма часу. Вось, мне спадабалася ідэя творы розных краін, як Шекспір. А Шекспір сапраўды недоўгі, і, у прынцыпе, такі даволі займальны. Даволі розны, канешне, але ладно. Карацей, ну што, закрываем літаратурны гэта літаратурная тэма, яна важная, патрэбны прадмет сусветная літаратура, вось калі ён у нас з'явіцца, а некалі ўсе будуць ведаць Чэхава і Дастаеўскага, тады знікне правінцыйнасць, мне здаецца, да? А не тады, калі вось толькі Чэхава і Дастаеўскі у нас будуць. Сябры, такія вялікія гэтыя літаратурныя тэмы апынуліся, што ўжо мы паўгадзіны з вамі, таму падзелім гэтую праграму, наш чык-чырык, наше бла-бла-шоу пра рэфлексіі мудрых твітарскіх, пра самыя галоўныя і важныя падзеі тыдня на 2 часткі. І пра бульбу ў Тэсле будзе ў другой частцы. І шмат яшчэ пра што іншае, і ў школу мы яшчэ вернемся таксама. Таму, сябры, заўтра працяг чык-чырыка, прыкладна ў гэты ж час, я думаю,
хотел сказать, не переключайтесь, але ну, Переключитесь на 24 гадзіны можете переключиться, достать томик Джойса. Колькі вы прачытаеце сторонок за гэты час, нам напишите в каментары. Да хуткага.